Так, треба їх поставить так, каб ніхто не дотягнувся. Парам-пам-пам-пам-пам, парам-пам-пам. Добрий вечір усім. Привітання, Топа. О, салют, Янка. А допоможи, а? Коли ласка, а як тобі допомогти? Мне треба сховать гэтыя падарункі, каб ніхто їх не змог паглядзець. Може на самую высокую полицу покласти? Давай. Ага. Стой! На высокую полицу не треба. Чому? А коли яны адтуль зваляцца? Давай лепш пакладзем іх у самы низ. Давай. Допомагать тобі? Не, Яночка, чакай. Чому? Знов передумав? Менавіта так. На ніжній паліцыі ў мае падарункі абавязкова хтосьці свой дапытлівы нос усуне. А хіба ты не будеш побач і не покажеш цікавним свої подаруночки? Я буду вельмі заняты. Ой, цікаво чим? Я, Яночка, адпраўлюся у зімовую спячку. Як? А з ким я буду гуляць? У такі мороз мне не вельмі хочацца нос морозіць. І да таго ж, я успомніў, што я медведь. Буду ляжаць под цёплай коўдрай да цікавыя сны глядзець. І лапу смактаць? Не лапу, а цукеркі. У мяне шмат цукерак. Іх я і буду смактаць. Якраз да самай вясны хопіць. Ой, Топа, неяк ты нечакана ўсё вырашыў. Ну чаму нечакана? Я даўно хацеў паспрабаваць сапраўдным мядзведзікам быць. Хачу спячку, а ты, Яночка, будзеш сачыць за маімі падарункамі. Ой, до вясны? Вядома! Можаш пачынаць мяне будзіць, калі вясновы капеш пачнецца. Ой, Топачка, мы сумаваць без цябе будзем. Ну нічога. Калі мароз меншым стане, можа я захачу вылезці з-пад коўдры. А пакуль што не. Толькі глядзі, каб да маіх падарункаў ніхто не дакранаўся. А што там? Что? Новые цацки. Тыя, што я у дзядулі Мороза прасіў. Дык атрымліваецца, ты будзеш спаць, цікавыя сны глядзець, а твае цацкі будуць проста схаваныя, і ніхто не зможа з імі пагуляць? Ну так, гэта ж мае падарункі. Я прачнуся і сам буду з імі гуляць. Ага, хітранькі які. Я не збіраюся твае цацкі сцерагчы. Я ці гуляць з імі буду, ці таксама залягу ў спячку. Як? Ты ж не медведик. Ну і што? Я буду ліскай, якая адправілася ў зімовую спячку. Ой, колькі я цікавых сноў бачу. Дык можа ты яшчэ захочаш мае сны глядзець? Ні ў якім разе, я першы. А можа і я як засну зараз? Пачакай, я першы спячку Добрый вечер, придумал. деточки мои любые кветочки. Вы куды, Топа, Яна? Привітанне, дзядулечка, мы у спячку. Яна, ты паўтарака. Хоча глядзець такія ж сны, як і я. А чаму толькі ты адзін, Топа, спаць будзеш, а? І яшчэ, дзядулечка, ён хоча, каб я ягоныя цацкі пільнавала і нікому з імі не дазваляла гуляць. Сябры мае, якая спячка. Зараз самы таямнічы час зімовы. Ой, а я хацеў толькі вам прапанаваць. Ну, калі штосьці вельмі займальнае, мы можам трошкі і пачакаць са спячкай. Ну, не ведаю, ці вельмі займальная. Хацеў вам прапанаваць пакатацца на новых санках, ды яшчэ на каньках, ды праехацца на тройцы. На якой тройцы? На самай сапраўднай, на якой дзядуля Мороз падарожнічае. Ой, хочу. Толькі я хутка імчацца буду. Ты ж у спячку вырашыў адправіцца. А ты ж
сама хотела. Хотела і, магчыма, перахацела. О, А яшчэ мы можам наладзіць конкурс на лепшую фігуру са снегу. Ды паназіраць, што робяць рыбкі пад льдом. А яшчэ я магу вас навучыць чытаць па снезе. А хіба так можна? Ой, яшчэ як. Па снезе можна чытаць быццам па карце. Якая птушка прабегла, дзе зайка праскакаў, хто хітренькі свае сляды хвосцікам замёў. дядулечка, Ага. и вы кожный слядок умеете разгадать? Умею. А золотую рыбку мы можем под льдом убачить? Ну, а чаму не? Толькі трэба ведаць чароўныя словы, каб яе паклікаць. Дядулечка, Ага. а вы гэтые словы ведаете? Ой, ведаю, і вас навучу. Ой-ой-ой. Топа! Что? А ты чаму яшчэ тут? Ну-ка бяры самую мяккую подушку і бяжы ў спальню. А может, я так само передумаю? Сны и ночью глядеть можно. А дядуля Добродей нам столько цікавого пропановал. Ой, правда. Ой, сябры мае, нешта мне здаецца, што вы не вельмі спяшаецеся ў спячку. Просто вы нас дуже зимовыми справами затекали. Ага. Я хочу и на тройце прокатиться, и с рыбкой погутарить. Дядулечка, Ага. мне перший секрет золотой рыбки открыйте, добра? Ага, значыць, спячка адмяняецца? Отменяйте. А вось мне нешта спаць захацелася. Можа, замест вас у спячку залегчы да самай вясны. Ой. Не-не-не-не-не-не. Дядулечка, спачатку справы, а пасля спячка. Дамовіліся? Открывайте нам усе зимовые таямницы. Ага. Добра, дамовіліся. Толькі адкрываць усе таямніцы не цікава. Давайце гэта зробім паступова. І з чаго пачнём? А я падкажу, як убачыць самы прыгожы зімовы сон. А хіба так можно? Можна, трэба паглядзець перад сном цікавы мультфільм. Ну вось. Дядулечка, Ага. а можете поделиться еще одним зимовым сокрытием? Магу толькі не сёння. Мы ж дамовіліся ўсё рабіць паступова. І спачатку адправімся глядзець цікавы зімовы сон. Добра. Пачысцім зубки. Так. Помыем тварики и лапки, и без усяляких капризов у ложечки побежим. Правильно! Доброй ночи, дороженькие. Вочки закрываются, сны казки починаются. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с
баю-бай, баю-бай.